какая буква это? А. А то что? Арбуз. А вот это что? Бабочка. А буква какая? Б. А какая буква? 1. Никакая один. Бацька украінец вучыць сына беларуса рускім літарам. Так праходзіць падрыхтоўка 6гадовага Мацвея да школы ў інтэрнацыянальнай сям'і паліводаў. Ужо год яны грамадзяне Беларусі, роўна на 3/4. Чужым сярод сваіх застаўся толькі глава сямейства Васіль. Фармальна. Паспорт украинский, но при этом я живу 18 лет уже в Белоруссии. Ад роднай украінскай вёскі Васіля да межаў Брыста кіламетраў 20 не болей. Убачыў беларускі горад аднойчы і вырашыў застацца назаўсёды. Тут сустрэў будучую жонку. Аказалася, на радзіме іх раздзяляў усяго 10 кіламетраў. Але ж лёсы двух украінцаў перапляліся на брэсцкім рынку, дзе працавала Тамара. Ажаніліся, атрымалі від на жыхарства, а калі з'явілася двое сыноў, паўстала пытанне і аб грамадзянстве. Решили здесь уже жить остаться навсегда. А без гражданства тоже плохо. Платная больница. Плюс, потяжелее, может быть, найти работу чуть-чуть. Мало ли, что может случиться, депортацию получить. Всегда опасения есть такие. Таму і вырашыў таксама падаць дакументы на атрыманне беларускага пашпарту ўслед за жонкай, якая грамадзянства, згодна з дзеючым заканадаўствам, ужо атрымала. З выключэннем 3 дэкрэтных 7 гадоў жыла і працавала ў Брэсце. Знізіць гэты тэрмін да 5 гадоў непрэрыўнага пражывання – адна з паправак, якія пакуль прыняты толькі ў першым чытанні палатай прадстаўнікоў. Упершыню ў дакуменце мігрантаў раздзялілі на катэгорыі. Да прыкладу, калі ў сям'і, дзе ў дзіця адзін з бацькоў ужо беларус, другі можа атрымаць грамадзянства пасля 3 гадоў пражывання. Як і іншаземныя студэнты, якія скончылі беларускі вуз. Гэта ў перспектыве. А вось ужо з 1 ліпеня пачне дзейнічаць нарматыўны дакумент, падпісаны ў снежні минулага года, о правовым стане іншаземных грамадзян и особ без грамадзянства. Если раньше, скажем так, было 5 дней, в течение этого периода иностранцы обязаны были зарегистрироваться, то теперь уже с 1 июля у людей будет такая возможность в течение делать это 10. То есть эта процедура увеличилась. Если у человека, у иностранного гражданина имеется регистрация или разрешение на временное проживание, он меняет свое место поселения, пребывания. Соответственно, он уже обязан будет не так, как раньше в течение 5, а уже в течение 3 дней непосредственно перерегистрироваться в нашей службе. На сёння ў Брэсцкай вобласці пражывае са статусам бежанцаў 10 чалавек, з дадатковай аховай 220, амаль усе жыхары Украіны, і 506 асоб без грамадзянства. Каб у кожнага з іх з'явіўся пашпарт, выправіць сітуацыю ў нашай краіне, акрамя будучых паправак у заканадаўства, зможа і далучэнне Беларусі да 2 міжнародных канвенцый. Аб гэтым па відэасувязі расказалі прадстаўнікі Управлення Вярхоўнага камісара Арганізацыі Аб'яднаных Нацый. Мы видим то, что законодатель белорусский в принципе смотрит и ориентируется на международные стандарты в сфере безгражданства, которые, собственно, и содержатся в этих конвенциях. Но при этом мы должны учитывать, что обращение за гражданством – это вопрос сугубо добровольный. Как бы это ни звучало парадоксально, но среди лиц без гражданства, и мы, как УВКБ, встречали это на практике, есть и люди, которые не хотят обращаться. Пры гэтым атрымаць беларускі пашпарт толькі за 5 месяцаў 2020 года ў Брэсцкай вобласці змаглі прыкладна 700 іншаземцаў. Усяго ж на тэрыторыі рэгіёна пражывае прыкладна 20 000 мігрантаў, большасць з постсавецкіх краін. Магчыма, і далучэнне Беларусі да міжнародных канвенцый і змены ў заканадаўстве ў хуткім часе павялічаць колькасць жыхароў рэгіёна.